Давайте просто пачнем дыскрымінаваць мужчын. Гомеопатических дозах. Мужчыны гэта жанчыны са знакам якасці. Мама, ты што была ў секс-шопе? Гэта не праблема патрыархату, гэта праблема капіталізму. Господи, куда ты лезешь, старая? Маладосць раўно прыгажосць. Усіх вітаем, шаноўнае спадарства. З вами зноў дочкі і маткі беларускага падкастынгу, а дакладней спадарня Ірына Новік і Дар'я Гардзейчык. І сёння мы з вами паговорым пра тое, пра што ўласна трэба было пачынаць гаварыць ужо даўным-даўно пра эйджызм. Кое-хто з нас вельмі даўно жыве на гэтым свеце, вось так. А вельмі хто з нас вельмі нядаўна жыве на гэтым свеце, і праз гэта на яе таксама сыплюцца рознага кшталту шышкі. Ой-ой, то бок пачакай, то бок не толькі я нешчасная цярплю ад таго, што мне шмат гадоў, але ты таксама мучаешся тым, што табе гэтых гадоў малаваценька, да? Увесь час, спадарня Ірына. Вось, напрыклад, да нашай улюбёнай тэмы, што кім яна сабе ўзамніла, малако на губах розных не абсохла, а яна тут ужо барзее. Між іншым, пакуль мы не перайшлі непасрэдна да борзасці, я б хацела закрануць адзін аспект, які звычайна разумеецца як справа маладых. І я не пра вайну, якая лекарства супраць маршчын, я пра усякія плоскія уцехі. Спадарня Ірына, мы паабяцалі ў мінулым выпуску распавесці, як вы схадзілі ў секс-шоп. Дакладней, як я вас схадзіла на экскурсію. Як мы схадзілі ў секс-шоп. Да. Так, да, мы з Тамарай ходзім парай. Я мусіла папрасіць Дашанай дапамогі, Дашанай кансультацыі, вось, і проста Дашанай падтрымкі, бо я б сама ніколі не дайшла да гэтага секс-шопа. Я, па-першае, не ведаю, дзе гэта і што гэта, як туды хадзіць трэба. Вось, і па-другое, проста, дваіх весялей. Там маладыя дзевачкі, там школьніцы, нават у туалет хадзілі разам, не то, што там які-небудзь секс-шоп. Вось, таму дзякуй, Даша, што ты сам туды схадзіла. І, між іншым, у нас нават ёсць відэо ў вертыкальным фармаце, таму што я ўсё гэта здымала да інстаграма, і ўвесь інстаграм вельмі радаваўся. І зараз вы можаце таксама насладзіцца гэтым момантам. Спадарня Ірына абірае сабе нешта, каб выконваць рэдакцыйныя абавязкі рэдактарскія больш эфектыўна. Да, я думаю, дапаможа. Ну-ка яшчэ раз. Галоўнае не забывацца на кубачак з жабкі. А ўвесь інстаграм абражаў, што я хадзіла ў секс-шоп у вышыванцы, таму што гэта была адзіная кашуля з доўгім рукавом, которая ў мяне была ў камандзіроўцы ў Варшаву, бо вельмі нечакана пахаладала. Я проста мусіла адзець нешта цяплейшае, і вось гэта была вышыванка. Вось у маім 50+ жыцці я першы раз прыйшла ў секс-шоп. Даша мне дапамагла выбраць какую-то там прекрасную штучку. Мне яе запакавалі, аддалі ў рукі, я спакойна пашла. Потым мне была доўгая камандзіроўка яшчэ ў Варшаве, потым я ехала в Рігу, там была таксама важная сустрэча, і потым толькі я вярталася ўжо дадому. І у мяне быў, конечно, чемоданчик, і была такая торба ўжо там со всім, што я набрала, напакавала. І вось гэты мешочек, я просто, калі ехала уже обратно дадому, у Гродно, чуть не сказала, у Вільню, я склала ўсе рэчы ў гэтыя вось вялікія торбы, а ў маленькі гэты чорны пакетик паклала ежу. Вот так. Ага. То бок, каб ужо ўсё ў багажнік в аўтобусе, а гэта ўжо з сабою ручкі. І вось я абсалютна на голубом глазу, абсалютна. Вось я такая все там паклала, приехала, достала, пришла дадому, открываю дзверы, выходзіць насустрач моя дачка, і ў яе вывальваюцца вочы. Яна кажа: "Мама, ты што, была ў секс-шопе?" А я такая думаю, адкуль яна ведае? І я так пытаюся: "А чаму ты такую выснову робіш?" Он кажа: "Вообще-то у тебя мешочек оттуда." Фірмовы. Мне абсолютно было не в голове, что я так ходила и этим мешочком махала, и он таки поўненькі был, я там ежи хорошо положила на дорогу. Так что за мяне, думаю, порадовалася и Варшава, и Рига, и частка Вільні за то, что якая я смелая, раскаваная жанчына. Я думаю, что Оля вас провяла. І насамрэч гэта, просто мяшочак і мяшочак, які усе на касе выдаюць, просто не брендзіраваны. А яна, напэўна, просто па сваёй каварнасці паглядзела мой інстаграм.
і вирішила вас затроліць, спадарыня Ірина. Да, затроліла зачетно так. Вяртаючыся да эйджыйскіх пытанняў, скажыце, калі ласка, спадарыня Ірына, ці ніхто вам у гэтым вашым інстаграме не сказаў, спадарыня Ірына, ну куды ж вы лезеце? Там ж узроставае абмежаванне 18+, вам калі больш за 18, то вам туды нельга. Ну, я просто думаю, что люди, может, подумали, господи, с кем там говорить, с кем? С этой вот темнотой некультурной, которая в вышиванце пришла в центр сексуального образования и счастья всемирного, да? Ну, не, мне никто ничего не сказал, там, не... До речи, могли бы сказать хотя бы слово подтрымки, сказали бы там, молодец, протягивай, каждый месяц новую цаску, там, что-нибудь еще. Я чекаю. Хутчэй, вышэй, мацней. Такі слоган мы мусім прыдумаць для нашай будучай сексуальнай крамы. А пакуль што мы з вами перайдзем да лінгвістычных пытанняў, спадарыня Ірына, каб вас не засмучаць уже зусім цалкам. Я такая уже вясёлая, что уже могу до любых пытанняў пераходзіць. Між іншым, узроставыя маркеры і беларуская мова. А як у ангельскай мове ёсць міс і місіс, якія паказваюць на марытальны статус, не эмерытальны, а шлюбны статус жанчыны, так у беларускай мове ёсць адпаведнікі. Ведаеце, якія, спадарыня Ірына? Не магу адразу так сообразіць, ну-ка, прасвіці. Ну вось, глядзіце, у майго бацькі, як не складана здагадацца, прозвішча Гардзейчык. Суадносна яго маці была Гардзейчыкава старая, моя маці Гардзейчыкава маладая, а я Гардзейчыкава малая. Вось, і суадносна, калі размаўлялі пра то, што там, о, бачыш, што там Гардзейчыкава малая зноў інстаграм вылажыла, ужывалі менавіта такую форму. Ну, ведаеш, я таксама часам пра сваю малодшую дачку кажу малая. Вось пра старэйшую не кажу, ну, просто так, а вот пра малодшую часам кажу малая. Малая Оля, 28 годзікаў. А у вас у вёсцы ўжывалі якія-небудзь такія маркеры? Я памятаю, калі мне было гадоў 5, мы з дзяўчатамі гулялі ў тое, як нас будуць зваць, калі мы будзем старыя. І гэта было вот баба Света, баба Лена, баба Іра, і мы хадзілі, ржалі як коні, таму што уявіць сабе, што вот я там, это баба Іра, это абсалютна было нерэальна. А мы, ну так звярталіся, там баба Зіна, баба Шура, вось так казалі на вёсцы. Не па бацьку, не яшчэ, як вот так. А баба Зіна і баба Шура, ім па колькі год было? Па 42? Я думаю, так. Вось як зараз я так вот матэматыку гэту ўключаю, то не нашмат больш. Тут просто хочется заўважыць яшчэ. Як называецца ваш канал, спадарыня Ірына? Цёця Іра, да. Ось, бачыце, але не баба. Не, нехто сказаў недавно баба, я чуть вочы не вытерла, да. Кто-то там так мало мяне знаёмы, кажа, на вашем канале баба Іра. То я, слухай, я там просто вот это вот буру учинила у шклянцы воды. Тут трэба сказаць, што вось гэтыя маркеры ўзроставыя. Я б вельмі хацела сказаць, што вось ён паказчык эйджызму, таму што вось менавіта пра жанчын кажуць, што там Гардзейчыкава старая, Гардзейчыкава малая, а пра мужчын як быццам бы так не кажуць. Але насамрэч кажуць. Вось гэта там стары самушчык, а гэта сосед наш быў у светлай памяці. У нас сказалі стары хазяін, малады хазяін, там так, у горадзе, у Клецку, да. Нікуд чихнуў. Між іншым, усё ж такі на жанчынах гэта бальней адбіваецца, потому что пакуль ты малая, ты такая, я не маленькая. Так. А калі ты старая, ты такая ходишь, я Гардзейчыкава старая, добрый день, приплыли. Слухай, я недавно придумала новый способ, что з гэтым рабіць, дзялюся эксклюзивно. То бок, ну, калі пытаюцца, колькі гадоў у жанчыне, як бы это не прынята, але вось хочацца быць маладой, і там як бы скінуць пару гадоў, я вырашыла, што я зараз, калі будуць пытаць, колькі гадоў, буду казаць там 68. Да, и все будут думать, фига себе, на 68 так классно тетка выглядает, вот. А калі б я, як какая-нибудь наивная дурочка, сказала, ну, мне там 51, ну, сказали бы, ну, что-то как-то на 51, довольно такая потертая уже кошелка. Так что вот мне теперь 68, 82, 74, вот как-нибудь. Спадарыня Ірына, вяртаючыся да пытання... Новае какетство у меня. Да пытання секс-шопаў, давайце лепей, вам будзе 69. Окей. Прычым назаўсёды. Я приймаю твой виклик, Даша. Надо, значит, надо. Я буду стараться.
Аднак у маім узросце гэта не вельмі спрацоўвае, таму што да мяне і так ставяцца кшталту девочка-прыпевачка, пайдзі падай, уйдзі не мяшай. І калі я яшчэ сабе скашу пару годзікаў, гэта будзе Ну так. выглядаць дзіўна. Хочацца быць больш дарослай. Я памятаю, калі я пачынала выкладаць вось у вышэйшай установе і ну так вось выходзіш на кафедру, а там сядзяць такія сур'ёзныя мужыкі, там інжынеры, такія зубры, і ты такая девочка стаіш. Я першы час, ведаеш, што я рабіла? Я адзявала акуляры са звычайнымі шкельцамі, каб выглядаць больш салідна. Калі мне было 19 год, я пачала працаваць у музеі, і я была тварам, якая дае інтэрв'ю усякім радыё, якая праводзіць экскурсіі, я тады пачала моцна фарбавацца. Нават не так, як на здымкі, мацней. Потым я заўсёды прабірала валасы, у мяне быў такі пучок, я была такая сур'ёзная жанчына, і я апранала заўсёды чорны гольфік, вадалазачку, шэры касцюмчык, вось, і тут у мяне яшчэ была нейкі такі ланцужок з крыжыкам, штосьці вось такое, я вельмі сур'ёзная жанчына, добрый дзень, я музейная супрацоўніца, гэта вам не гэта. І да пытання таго, хто як выглядае, да пытання вышэйшых устаноў, у нас была выкладчыца на філфаку, якая, ну, вось нам было по 18, ёй было 29, недзе так. А выглядала яна таксама год на 18. Такая невысокая, худенькая, вельмі малажавая, маладая дзяўчына. І калі ударыў ковід, нам забаранілі хадзіць ва універсітэт, хочацца паставіць кропку, але не. Забаранілі хадзіць ва універсітэт, калі няма студэнцкага білету. То бок, калі хтосьці забыўся на студэнцкі білет, то мусіць сидзець на першым паверсе і плакаць. Суадносна, прыходзіць моя аднагрупніца без студэнцкага білета, таму што яна, дай бог, калі адзін шытак узяла на пары, увогуле цушэн туды прыйшла, і ей не пускае ахоўніца на ўваходзе са словамі: ваш студэнцкі білет, адкуль я ведаю, што вы студэнтка, можа вы тут так проста прыйшлі заразу разносіць. І прыходзіць наша выкладчыца. І, значыць, моя аднагрупніца: Юлія Віталіўна, скажыце, калі ласка, што я ваша студэнтка. Ахоўніца глядзіць на Юлію Віталіўну і кажа: а ваш студэнцкі білет, девушка? Такое адчуванне, што ў жанчын як быццам няма гэтага прамежкавага стану, калі ты дастаткова дарослая, ты яшчэ не занадта дарослая, і ты проста вось нармальна, у нармальным узросце, урэшце. Таму што мы заўсёды занадта старыя, занадта маладыя, занадта шмат хочам, ці наадварот, куды ты ўжо лезеш. І ўвогуле мы занадта жанчыны, вось, і ніяк не дацягнемся да мужчынскага ідэалу. Так, як сказала моя калежанка-спадарня Ірына Новік у мінулым сезоне, лепшыя жанчыны — гэта, канешне, мужчыны, а я б сказала, што мужчыны — гэта жанчыны са знакам якасці. І мы нават ведаем, дзе шукаць гэты самы знак. Між іншым, скажыце, спадарня Ірына, калі вы сутыкаліся з эйджызмам у апошні раз? Літаральна на мінулым тыдні. Так. Я ж, не зважаючы на тое, што ў мяне ёсць дзве вышэйшыя адукацыі, міні-MBA, і вось яшчэ нядаўні дыплом, я ўвесь час думаю, што я самазванка. Прабачце. Дыплом выпадкова далі. Дыплом вообще ж, как бы, я ж не по специальностям працую, ты ж вот ведае, яны некуды сышлі, мини-MBA, это ж только мини, это ж вообще не лічыцца. Это ж не макси. Да, диплом это ж чисто как-то случайно так вышло, я мимо проходила, и мне этот диплом вот это как-то... Из неба упал, ну. Да, из неба упал. Я ж вообще тут ни при чем, я ничего не ведаю, ничего не понимаю, и все такое прочее, и как бы я все до того, что треба яшчэ подвучиться чуть-чуть, как дотягнуться уже нарэшце до этих небесов. И я просто нашла классную программу навучальную, которая мяне б задаволіла. Але там абмежаванне па ўзросту. Там кажуць, вот до 40, ну у самых таких крайних выпадках, 45, а мне уже вот 69. Уже все, как бы так. У мяне уже шансаў вообще ніякіх няма. Мне уже кажуць, супакойся нарэшце, купі сабе прыталены гробік, вось эту труначку, прымерайся і уже как-нибудь туды у накірунку могілак нагамі скіруйся і ляжы спакойна, маўчы і не адсвечвай. Вот прыкладна так. І тое самае было ў мінулым годзе, калі я хацела на школу маладога пісьменніка, нават маладога пісьменніка, мяне падкінула ажно, чаму не пісьменніцы, конечно. Да. Вось, але там хіба таксама до 40 ці до 35, ну, короче, мне сказали, ну, вы, конечно, можете подать.
Я, конечно, подала, но мне сказали, что ну что-то как-то так. Не, мне ничего не сказали. Я вот сама домыслила, что там было шмат больш маладых, таленавітых і больш вартых навучання, чым некаторыя тут старыя кашолкі. Вот так. Глядзіце, спадарня старая кашолка. Я тут магу заўважыць, што ёсць розніца, калі гэта як бы абарона ўразлівай групы. Гэта тое, што мне расказвалі праваабаронцы вясны, між іншым, што калі мы праводзім нейкую праваабарончую школу, напрыклад, для людзей да 30 год, для 25 год, мы маем на ўвазе, што гэтыя людзі хутчэй за ўсё яшчэ не атрымалі такой класнай адукацыі, як людзі ўзросту спадарні Ірыны, такого класнага працоўнага досведу, як спадарня Ірына, і вось у іх пакуль што мала грошай, мала досведу, мала ўсяго, і таму, значыць, іх трэба падцягваць, як тых зайцаў у завушы, каб яны неяк цягнуліся. З іншага боку, калі гэта нейкія рандомныя лічбы, як то 40, чаму 40? А 39 гэта ўсё яшчэ юны малады чалавек ці юная маладая дзевіца, як это працуе. Ну, вось да этой школы пісьменнікаў мне да гэтага часу засталіся прэтэнзіі. Я прямо вот уже год не магу супакоіцца. Бачыш, уже хутка будзе новы набор, я зноў буду іх гнабіць дзе-нибудь у сетках пабачыцца. Ну, вот, па-першае, чаму там адных пісьменнікаў не пісьменніц, па-другое, што это такое? Ну, мне здаецца, уже кім-кім, но пісьменнікам-пісьменніцай можна пачаць пісаць у любым веку. І як бы я вот да гэтых словаў малады тут, я аж мяне падкідвае 100 разоў. Чаму не пачатковец? Пачаткоўцам, пісьменнікам, пісьменніцай можна быць у 70 гадоў, у 170, дай только Бог здароўя дажыць. Но нет, надо поставить эту абмежавальную, прыніжальную для мяне мяжу там 35 ці 40 гэтых гадоў. Уяўляю сабе іхную логіку, калі вам ужо 50 год, спадарня Ірына, калі вы далі рады дажыць, то вы, напэўна, ужо валодаеце нейкімі пісьменніцкімі навыкамі, прынамсі у вас накапілася, назапасілася шмат гісторый вясёлых, пра якія вы можете раман напісаць. Можа, з такой логікі яны сыходзяць. Но тут трэба адзначыць, што проста людзі не даюць сабе справаздачы наконт таго, што людзі да 25-30 год, умоўна, так, гэта ўразлівая група, але людзі пасля пэўнага ўзроста, яны таксама ўразлівая група, асабліва жанчыны. Таму што мужчына 50 год, боже, ён жа яшчэ ў самым саку, вы паглядзіце, ён толькі пачынае сваю палітычную кар'еру, не будзем паказваць пальцам. А жанчына ўжо сапраўды старая ты кашмалка. Ну, слухай, тут вельмі крыўдна, таму што, ну, напрыклад, вось мае маладыя гады прекрасныя, у которые мужчыны маладыя, можа, там пішуць і, не ведаю, карціны маслам і раманы пра каханне і палітыку, не ведаю пра што. Но я гэтыя маладыя гады страціла на мацярынства. Вось і ўсё проста-напросто. І, ну, як бы такі быў час, што мне было не да пісання маслам і ўсімі астатнімі штукамі. І вось, і як бы я хачу цяпер, а мне кажуць, ну, не, ты уже не торт. І как-нибудь вот так. Ну, я, конечно, справлюсь сама как-нибудь паміж 28 праектамі, там яшчэ чым-нибудь, да, і тым, што мне ўжо спаць хочацца ў 10 гадзін, а не ў 12, як раней. Ну, але я што-небудзь прыдумаю. Гэта пры тым пры ўсім, што некаторыя фізіялагічныя абставіны цалкам дазваляюць мужчынам звычайна, калі яны хоць ад часу да часу наведваюць уролага ці ўралагіню, мець дзяцей і пазнаць радасць бацькоўства і ў 50, і ў 60, і некаторым Бог дае здароўе, то і ў 70. Аднак яны чамусьці гэтым прывілеем не карыстаюцца. Яны ў свае маладыя гады ўжо становяцца бацькамі, ну так, чыста намінальнымі, а самі бягуць сабе рабіць кар'еру, пакуль жонка ў хаце штосьці там дае рады з дзіцёнкам. Слухай, ведаеш, пра што я зараз думаю, ось апошніх некалькі там дзён, тыдняў. Ну, калі б умоўна вельмі зараз захаваліся тыя умовы і абяцанкі дзяржавы, которые былі, калі я была маладой, то я б уже праз паўгады сышла на пенсію. Прикинь, я была пенсионерка. Мне уже книжку выдали специальную. И какую-нибудь грамоту тоже за этот труд. Ветеранка труда? Да, и меня уже звали на какие-нибудь на тортики старческие, вот такие. Да, правда, что. Я думаю, вы бы сышли у ветеранскую организацию гоноровых супрацоўніц Гродно Лайф. Вось, а спадар галоўны рэдактар Алексей, ён бы вам намекаў на тое, што, ну, спадарня Ірына, ну, ўсё ж такі вы ж ужо на пенсіі, ну, трэба ўжо нейкі, да.
Але бачыш, жыццё змянілася, ўсё адкладваецца, мне вечныя 69, все. Так, ну просто трэба сказаць дзякуй дзяржаве за наше шчаслівае бясконцае дзяцінства. Я штосьці успамінаю, што вось гэтыя вельмі штучныя рэчы, як то дзяржава вырашыла, што ў 55 жанчыны сыходзяць на пенсію, што, чаму 55, незразумела, но тым не менш. І праз гэта жанчыны па маіх назіраннях у мае маладыя годы сапраўды пачыналі неяк так да гэтых 50 год ужо рыхтавацца і казаць пра сябе, ну што, я ўжо старая баба. Так, слухай, вось это тое, пра што мы казалі ў мінулым выпуску, то бок ім паставілі шкляную столь. То бок, па-першае, што там, нельга звальняць некалькі гадоў, нібыта сацыяльная абарона, але з іншага боку, все ўжо табе не давалі расці. То бок, ужо у 50 ужо жанчыну як перспектыўнага спецыяліста не разглядалі вельмі часта. То бок, вам уже да пенсіі рыхтавацца, там это грады вучыцеся садзіць, там што-нибудь яшчэ. Бабуля, вас праз дарогу не перавесці, ну. Да, кшталт таго. Я просто успамінаю сваю бабулю светлай памяці, калі яна нарадзілася, ёй было 54, суадносна, вось я памятаю, як калі мне там было 5, а ёй суадносна там 59, штосьці такое, як яна пра сябе казала, ну, я уже старая баба. Я казала, бабушка, вы не старая. А мяне тады маці навучыла казаць, бабушка Валя не старая, яна у возрасце. Okay. В возрасте 59 год. Другая моя бабуля была маладзейшая за тую бабулю роўна на 10 год. І вось у мяне вельмі класная бабуля, вельмі жвавенькая і малодзенькая, я яе вельмі люблю. Але трэба адзначыць, што калі я гляджу фоткі, дзе вось я толькі нарадзілася, ёй суадносна там 44, ну абсалютна маладая жанчына. Але яна ўжо неяк так это апраналася, як быццам бы, ну ўсё, я бабуля, значыць, я неяк так сціпла апрануся. Я заўю гэтыя валасы сваёй безменнай завівалкай, як называецца, плойка гэта называецца, вось, значыць, это і сірэневыя цені, і ўсё, я ўжо такая цёценька. Мне здаецца, што выглядалі так жанчыны не толькі таму, што вось яны ўжо рыхтаваліся да пенсіі, што іх там асоба нікуды не пускалі больш, і выбраць асоба не было чаго для вось такіх жанчын. Вось я зараз чытаю з вялікай цікавасцю, як заўсёды, Наталью Дораж, которая зараз выкладае у Фейсбуку пэўныя свае архіўныя фотаздымкі, дзе яна маладая, там 60-е гады, 70-е, вось той час такі. І яна, допустим, расказвае, што вось я сабе набыла плашчык, але ён быў мне малаваты, таму прыйшлося тэрмінова сесці на дыету. То бок я пра тое, што нейкія прыгожыя рэчы былі маленькіх памераў. А ўжо калі ты трохі так за 40, ужо не заўсёды ўдавалася захаваць фігуру і купіць нешта такое прыгоженькае ў савецкіх універмагах на жанчыну трохі большага, чым 42-44 памер было складана, то вось яны такімі былі. Хто ў чым мог, той і ў тое адзяваўся. А як жа пашыць на замову? О, так, да. Але там, таксама былі такія майстрыхі, напэўна, што шылі не заўсёды, як там П'ер Карден. Можа, чуть-чуть інакш было. Наконт таго, з чаго мы ўвогуле вырашылі, што маладосць раўно прыгажосць. Мне падаецца, што як заўсёды з днём маркетынгу, калі мы скажам пра нейкія проста натуральныя змены ў арганізме, што яны нейкія ненатуральныя, з імі трэба змагацца, фарбаваць валасы абавязкова, таму што сівізна гэта непрыгожа. У вас маршчыны, значыць, трэба туды ўкалоць усякага, замазаць гэта ўсё ўсімі крамамі, каб маршчын не было відаць. У вас быццам люліць ці штосьці, дык давайце мы яго таксама, значыць, масажы, крэмы, штосьці такое, спа-салоны. І я разумею гэтае імкненне зарабіць на ўсім, на чым патэнцыйна можна зарабіць, як то памятаеце спадарня Ірыны ў 60-е гады, як зараз памятаеце, правда? Калі кампанія Gillette падумала, што у нас толькі мужыкі брэюцца, а жанчыны ходзяць непабрытыя, і вось тады яны пачалі гэтую рэкламную кампанію прасоўваць, што так-то з няголенымі падмышкамі хадзіць і нагамі, гэта ўвогуле не камільфо. Вось, я разумею гэтае нармальнае капіталістычнае жаданне нармальнага капіталістычнага чалавека. Але я не разумею, чаму б гэта не распаўсюдзіць на мужчын. Чаму б не сказаць, мужчыны, фарбуйце валасы, каліце ботакс, гэта ж такая мэтавая аўдыторыя ходзіць, няхайная. Я думаю, што ўжо пачалі, па-першае, іх самаахопліваць, але па-другое, што жанчыны больш
такая уражлівая група, і таму яны больш гатовыя заплаціць. Ну і насамрэч, як бы улічваю, сама ты казала, што мужчына і ў 70 гадоў, калі здаровы, там можа стаць бацькам, а вось у жанчын нібыта гэты тэрмін годнасці ён меншы, і хаця б знешне зрабіць выгляд, што ты яшчэ супер-пупер і там ягадка і ўсё астатняе, ну нібыта гэта павінна спрацоўваць, нібыта жанчыне старэць больш сорамна павінна быць, неяк так. Думаете, зноў пра рэпрадуктыўную функцыю? Ну, я думаю, что так. Все-таки вот это такая прыгажосць, сексуальная прывабнасць, вось гэта вельмі блізка там недзе стаяць гэтыя штукі. І мусяць нас усіх, у нас всіх прымушаюць проста быць нейкімі вось такімі вечна. Але, ведаеце, гэтая сексуальная прывабнасць, тут хочется сказаць, чыя б карова мычала, таму што у нас не стаіць праблема эрэктыльнай дысфункцыі, якая востра стаіць, прабачце за каламбур, мужчын. Таму што мужчыны пасля пэўнага веку, асабліва з улікам таго, што нашы мужчыны даволі часта спортам не займаюцца, стрэсы, алкаголь, яшчэ штосьці. Ну, працы шмат, праца вялікая, да? Канешне. Раз-два, як бы 40 год, падавалася б зусім яшчэ малады, а ўжо трэба прымаць пэўныя таблеткі для пэўных працэсаў у арганізме. А мы зато вечна юныя рамашкі, у нас няма такіх праблем ні ў 70, ні ў 80. Ну, у 80 яшчэ праверым, я яшчэ не спраўджвала. Ну так, вам 69, да, так, я забылася. Абсалютна. То бок, я лічу, што гэта не праблема патрыархату, гэта праблема капіталізму, чаму гэта маркетолагі і маркеталагіні яшчэ не засвоілі такую файную аўдыторыю. Ну, ужо пачынаюць. Я ўжо бачу час ад часу мужчын такіх прям вот это... Накрахмаленых, да, хорошее слово, да. Нядрэнна. Ну і сцяхім у рукі, насамрэч, таму што... Ну, малайцы, я толькі за. Я падтрымліваю прыгожыя мужчыны, упрыгожвання нашага грамадства. Згодная. Хопіць ужо бароцца з дыскрымінацыяй жанчын, давайте просто пачнем дыскрымінаваць мужчын. Ой-ой, ну просто падтрымліваць. Мы працягнем ім нашу руку падтрымкі і паможам стаць прыгожымі такімі, як мы. Прысягнуць руку падтрымкі ў кантэксце эрэктыльнай дысфункцыі, спадарыня Ірына, гэта вы вельмі файна сказалі. І ў сувязі з гэтым мы пяройдзем да пытання медыцыны, таму што ёсць яшчэ такі момант, што жанчынам прапануюць, напрыклад, цяжарнасць як лекарства ад усіх хвароб. Кшталту таго, што народзіш і ўсё пройдзе, і гэта дагэтуль той міф, які існуе ў беларускіх лекараў і лекарак. І мужчынам ніхто не кажа, што ну слухайце, дзіцёнашка ж вам трэба завесці, і адразу ведаеце, як арганізм-то ўскалыхнецца. Не кажа ніхто мужчынам, ну давай мы з табой скажам. Давайте. Ну вось мы падзелімся этими дзіцячымі клопатамі, і ваш арганізм ускалыхнецца. Абсалютна дакладна. А між іншым, як бы цяжарнасць яна здараўлівае, арганізм ён адразу маладзее. А вот наконт таго, што цяжарнасць амаложвае, я б спрачалася прямо вот і гатова была б па каго-небудзь падзерці па твары, таму што, ну, не ведаю, мяне... Ну, конечно, тады медыцына была такая, не супер-пупер, але там пасля кожнай цяжарнасці я страчвала па аднаму зубу, і у мяне там уже 2 імпланта як мінімум ёсць. Само сабой, спадарыня Ірына, я ў гэты бок проста баюся думаць, таму што я прыўкрасна разумею, які гэта ўплыў на арганізм, наколькі гэта ўсё жаночы арганізм ізматвае, і тое, што а нашы там прабабулі 10 дзяцей у поле нараджалі, успомніце, колькі жылі гэтыя прабабулі. Як яны выглядалі ў 30 гадоў. Абсалютна дакладна. І колькі дзяцей выжывала, дарэчы, успомніце, што там яны 15 нараджалі, а толькі там 3 дажыло, там ці 5. Это ж таксама яшчэ важная вельмі штука. У нас смяротнасць гэтых малых дзяцей цяпер да нуля імкнецца, а тады яна была ого якая. Таму давайте гэты міф таксама развеем пра тое, што цяжарнасць кагосьці там амалодзіць. Хаця, дарэчы, і да жанчын, якія нараджаюць не ва ўзросце 20-25, а старэй, вось гэта ўсе старарадзяшчыя, як быццам бы ўсё ж такі трохі змяняецца стаўленне. Ужо на жанчыну, якой 30, у яе гэта першая цяжарнасць, коса не глядзяць. Усе такія, што тут, ну, окей, нормально. А раней, успомніце, 30 год,
Першая цяжарнасць, трэцяя мусіць быць у 30 год. Так, да. Ой, як-то недавно кто-то рассказывал, что там мужчина молодый лекар, и, ну, вось такого прикладно веку, там, 30+, и он про свою жонку сказал, ну, так она же у меня старородящая первородка. И на его там вся компания просто кинулась, что, як ты можешь так говорить, там, а ён, ну, эти, професійная дэфармацыя такая, там лекары паміж сабой, напэўна. Таксама не вельмі зразумела, у які перыяд трэба ўкласціся, калі ў 18 год быццам бы яшчэ там і арганізм не да канца сфарміраваны, 25 уже старарадзяшчая, вось тут неяк даводзіцца балансаваць. Я думаю, гэта нейкія старыя такія стандартныя, трэба іх даўно пасунуць. Гэтаксама як пасунулі пенсійны ўзрост, таксама трэба пасунуць вот гэтыя фізіялагічныя нормы для нараджэння дзіцяці. Мне так падаецца, я не доктар, можа. На гэтым і пагадзімся. А вось наконт медыа нашых улюбёных, дзе мы з вами, спадарыня Ірына, ад часу да часу працуем. Я што заўважыла за раптам беларускімі дзяржаўнымі медыа, якія б не былі ўсё ж медыа, калі ўключыць, господі, даруй, навіны, то мы там бачым або вечна зялёных прыгожых жанчын, якія вельмі юныя, на іх 88 килограммов штукатурки. Минут 10, 15, минут 5, 10, 5, 4, 5. Але выглядаюць яны сапраўды вельмі моладыя і хораша. А вось мужчына мусіць быць такі імпазантны, сівізной. Я, напэўна, гэта зараз прагаворваю, і у вас у галаве мусіў паўстаць партрэт гэтага мужчыны з тэлеканала ОНТ, які, значыць, чытае навіны з тэлесуфлёра. Вось вы яго проста ўяўляеце. Ну, яму ж было за 50, вось колькі я яго памятаю. А памятаю я яго праз усё жыццё. Ну, вось так, добра захоўваўся. Не толькі на жанчын штукатурку мазалі. Што ты думаеш? Прафесія такая? У мяне такое адчуванне, што жанчыны ўсё ж такі змяняліся ў кадры. Кшталту вось, як толькі выйшла з гэтага ўзросту первародак старарадзяшчых, то бок, калі там спомнілася 26, ну, я не ведаю, нейкі умоўны ўзрост, яна замяняецца нейкай аналагічнай жанчынай. Слухай, а як это, я забыла, як звалі этого прекрасного гаспадара, который КВН вязе вёў? Гаспадар Маслякоў. Вот, Маслякоў. То калі ж пачыналі весці КВН, яны ж пачыналі з Зінаідай Бандарэнка, калі я не памыляюся. То бок гэта была жанчына і мужчына. Пасля яна как бы стала ўжо не торт, яе прыбралі, а ён такі вечна зялёны, эвагрін, і вядзе, і ніяк не спыніцца. А ён дагэтуль вядзе? Я даўно ўжо не гляджу, але неяк так вот. Яму ж, напэўна, гадоў 90. Мільён, тут зараз будзе да. плашка. Эйджизм так, пашоў так, у нас, да. Зайздрасць, это зайздрасць наша жаночая. Конечно, да. дзе будзе эмацыйнае, занадта эмацыйнае стаўленне, да. Стрыжкі, да, ну, сцервы, пацушкі дзе. Дык вось, атрымліваецца, што мужчына ў кадры, які б ён сівы, крывы і... Ну, не крывы ўжо, ну ладно, што ты там уже красивый. Ну, добра, прыгожы, сівы, імпазантны, год 80, з праявамі дэмэнцыі і ўсяго астатняга, а тым не менш, ён ок. Ну, таксама як у ўрадзе, ва ўрадзе. Успомні савецкі ўрад, там жа ж это, дом прастарэлых. Мужчынскі. Я думала, вы зараз скажаце пра Байдена, пра Трампа, пра ўсю гэтую Амерыку, якой хутка кірдык. Не, ну з такімі-то кіраўнікамі-то ёй, канешне, кірдык. Ну, там жанчына маладая на падходзе. Пачакай, там будзе каму ратаваць Амерыку. Наколькі маладая? Я спадзяюся, ёй менш за 26, яна яшчэ ў стане нарадзіць. Ох, не менш. Я не памятаю ні адной. Не, ну за савецкім часам, напэўна, былі вядоўцы, жанчыны, которые выглядалі даволі так сур'ёзна, даволі узроставымі, але я зараз баюся ўжо сказаць, колькі ім было гадоў. Можа, там і не так ужо і шмат было на сённяшні дзень. А сталых жанчын у кадры, ну, няма. Праўда, няма. Ну, апроч мяне, конечно. Не, я магу яшчэ сказаць, дзе прысутнічаюць гэтыя самыя умоўна сталыя жанчыны, сталыя гэта колькі, за 40, не ўяўляю па гэтых стандартах. Я так сама не ведаю, да, Ну, карацей кажучы, жанчыны, якім яўна не 20, гэта вядоўцы якіх-небудзь праграм пра сад і агарод, пра здароўе. Адна вядомая вядоўца, жанчына, у мяне такое адчуванне, што яна ў гэтай ролі ўжо год 30,
і яна І абсолютно не такая змяняецца. вечно молодая, да, Так, но яна такого невызначанага ўзросту. Ёсць у вас праявы унутранага эйджызму? Бывае так, што вы сама сабе думаеце, конечно, я гляжу на себе, думаю, о господи, куда ты лезешь, старая, погляди на себе, у тебя там это все изборождено всякими там жуткими мимичными морщинами, як ты можешь усмехаться у кадра, это ж люди добрые, какие-нибудь разумные люди просто слухают, какие-нибудь недосведченные ще поглядять, не дай бог перед сном, они ж заснуть не змогут, это самое, думай, чем, что ты делаешь. Но у гэтым таксама ёсць свае плюсы. Замест кафеіна просто можна спажываць спадарню Ірыну. В малых гомеопатических дозах. І мне здаецца, вельмі часта жанчыны самі сябе гнобяць нашмат больш, чым знешнія людзі гэта робяць. Згодна, у мяне, дарэчы, таксама вось гэтыя нейкія праявы таго, што там Дашачка пачынаючая журналістка. І я думаю, да, пачынаючая, як кіруючая і напраўляючая роля партыі. Вось ужо 10 год таму упершыню апублікавалася, а я ўсё пачынаючая і пачынаючая. Рэальна, forever young. Атрымліваецца, што калі табе 100 раз гэта паўтараюць, ты пачынаеш ужо хрукаць, і ты сапраўды пачынаеш самой сабе казаць: ну я же правда маленькая дзяўчынка, ну вось тут як бы вакансія, але тут вакансія ўжо на менеджерскую пасаду, я не буду рэзюме падаваць, таму што ну куда мне, я ж маленькая. Пры тым, што я магу сабе колькі заўгодна казаць, што да я ж маленькая, да чаго я вартая, пры гэтым з мяне, не веду, крымінальнай адказнасці, калі што, ніхто не зніме, хаця як бы дзеці не несуць крымінальную адказнасць. Абавязкова плаціць за камуналку з мяне ніхто не зніме. Дарэчы, я забылася свой гаспадані напісаць, што рахунак прыйшоў. Да, вось, бачыце, калі б я была сапраўды маленькая дзяўчынка, то з мяне б гэта ўсё здымалася. Таму мяне вельмі выбешвае імкненне нашага грамадства на жанчын павесіць абавязкі, не даючы правоў. О, як я сказала. Вообще молодец. Для маленькой дзяўчынкі ты такая, ого, прямо Да. такі. Да. Ты ў свае 5 год даволі файна разважаеш. Ну так, это я просто як бы так не по ўзросту. Як бы я соображаю як на 5 гадоў, насамрэч уже трошки больше. Што спадарня Ірына, куды годы, туды розум, гэта так называецца. Дарэчы, вось гэтая прымаўка цудоўная, куды годы, туды розум. Это наша беларуская народная іджыская таксама. Ну, магчыма, я 5 раз я чую і не хочу больш чуць. Как бы там все нормально з розумам, куды ён денецца. Да ладно, ні разу не чулі? Прыязджайце да нас у Простаквашино, у нас там такіх прымавак. Вось, напрыклад, моя улюбёная. Сяджу ў разоры ў боты абуты, ці конь мой дурны, ці я. І на гэтым мы мусім скончыць наш выпуск, напэўна, спадарня Ірына, таму што кудысьці мяне ўжо панесла не ў ту степ, я ўжо хачу лаяцца матам, цытуючы ўсякія файныя добрыя прымаўкі. І таму мусім сказаць, што, шаноўнае спадарства, падпішыцеся, калі ласка, на гэты падкаст. Цёця Іра, а не баба Іра. Хто пераблытае, тыя не знойдуць гэты канал у сваіх падпісках. І што тут будзе? Напішыце каментар наконт таго, як у вас там справы з эйджызмам, и лайк поставьте обовязково. И не забывайте, что моя коллежанка не просто какая-то маленькая девочка, а серьезная журналистка, вельмі досведчаная экспертка ў гендерных пытаннях, Даша, і яна таксама вартая лайка, подписки и вашага каментара. Нам вельмі важно, что вы думаете про наш подкаст. Дакладна. А спадарня Ірына, ну я ж мушу неяк это алаверды штосьці адказаць, а спадарня Ірына, яна як выглядае дасведчанай журналісткай, так і з'яўляецца насамрэч дасведчанай журналісткай, і таму ёй варта паставіць 2 лайкі, вось з іншага аккаунту зайсці і яшчэ паставіць. На свой 69-гадовы ўзрост яна вообще просто вообще. Так мы даведаліся, што спадарня Ірына у нас гамеапатычная доза снатворнага, а Дар'я Гардзейчык у нас гамеапатычная доза віагры. Пачуемся і пабачымся. І пабачымся, бывайце, пакуль.